Калі я шукаў інфармацыю цікавую пра піва ў інтэрнэце, ну і вікінгаў, канешне, сутыкнуўся з такім капіпастам нейкім, у якім кажуць пра нейкага Сігурда, конунга Сігурда, з нейкай сагі аб Сігурдзе. І нібыта той конунг лічыўся безглуздым, таму што калі ён піў піва, то станавіўся самотны, на яго нападала нейкая немач, і калі ён трымаў у руках рог з півам, ён нібыта не мог прымаць добрыя рашэнні. Дык вось, я паглядзеў усе сагі, да якіх дабраўся. Гэта і сага о Вёльсунгах, там і сага о Сігурдзе Змею ў глазу, дарэчы, яна о Рагнары Лодброке. Так, і нават сага аб Сігурдзе Назе. Во. І нідзе такіх узгадак я не знайшоў. Мо вы ведаеце, што гэта за такая дзіўная сага?